часопісаў ды два інтэрннет-сайты стварае медыягрупа Арт-прэстыж. Працуе кампаніяю ўжо 10 год і спецыялізуецца на тэмах будаўніцтва. Пра будаўніцтва з аднаго боку заўсёды ёсць што напісаць. З іншага сферы не настолькі складаная, каб у ёй немагчыма было разабрацца. Але выдаць часопісы гэта нават не палова справы. трэбаба яшчэ знайсці чыта-шоў. Журналстраяецца частычна по падпіске. Е журнал акунрынна, который распространняецца бясплатна. Жур журналы строем дом, школы ремонт і сделай сам. Журнал направлены на частного застройщика в рознічнай сетиці, у магазинах, в саююзспячацях і по падпіске. Прыбытак, адпаведна, таксама прыходзіць з розных крыніцаў, Чакова ад продажу і подпіскі, часткова ад размяшчэння рэкламы. Тамуу патрэбны вялікі штат- менеэдджараў, якія бшукалі рэкламадаўцаў. Дарэчы, менавіта напрацаўнікоў выдавецтва выдатковае найбольш грошай на тых, хто стварае унікальнытэ і тых, хто знаходзіць рекламу. Есть еще основной процесс это производство, да? но у нас в на но аутсорсинге типография одна блитве, одна Беларусия, да? для разных журналов. И мы соответственно передаем файлы на FП выкладываем и нам печатают все, что нам нужно замежныя друкарні часта маюць лепшае абсталяванне, таму замаўляць у іх д другк часцяком танней прасцей, чым у беларусі. Напрыклад, у літве можна хутчэй, чым у нас надрукаваць большы наклад, аплаціць жа і забраць прадуцыю не цяжэй, чым калі друкарня проста месціцца ў іншым горадзе беларусе выданні кнігі часопісаў часта параўноўваюць з друкаваннем грошай. У развітых краінах выраб інфармацыйнага прадукту прыносіць да 50-60 асоткаў унутранага балавога прадукту. Пры гэтым на першым месцы ў папулярнасці выданні пра аўтамабіль ды навуку, таксама заўсёдным попытам карыстаюцца часопіс, у якіх пішуць пра псіхалогію, медыцыну ды архітэктуру. Каб займацца выдаўніцтвам перёдыкі, трэба атрымаць адповедную лінзію, Але гэта значно прасцей, чым правильно выбратьць сферу, у якой потым давядзецца працаваць. Падмыслоўцы зазначают, что пачаткоўцам у выдавецкім бізе трэба абавязкова абраць темуу, якая цікавая у першую чаргу ім самим.тому что естественно для того чтобы начать бизнес в этой сфере нужно ну, хотя бы полгода б ней повариться. И если не знаешь э, нюансов каких-то основных нюансов в отрасли, E, сложно что-то предложитьжыць читателям e, качествее. Яшчэ одна праблема для выдаўца заваяваць аўдыторыю, якая не чытае друкаваных кніг часопісавых газетаў. Сёння абавязкова трэба выходзіць у онлайн-прастору, але не варта проста выкладаць туды ўсё, што вы друкуеце. Так можна згубіць частку аўдыторыі. Лепшае выйсці рабіць, напрыклад сайт і часопіс на ад одну тэму, але з розным контентам. Ка асноўны прыбытак выдаецца атрымлівайні ад рэкламы, а не пасрэдна ад продажу прадукцыі, то добрая ідэя адчыніць уласную гандлёвую кропку. А галоўнае для кнігарні яе месцазнаходжанне даецтва гльяф існуе з 2006 года гэта адзін з нешматлікіх калектываў дзе друкуюцца кнігі на беларускай мове ўжо некалькі гадоў яго стваральнікі марылі мець уласную публічную прастору не столькі з камерцыйнага гледзяшча колькісць культурнага зарабіць на беларускамоўнай кнізе сёння мала шансаў затое можна атрымаць асалоду ад таго што робіш карысную справу Гэта перадусім не просто кнігарня гэта прастора якая будзе ствараць культурная асяродак тут будуць адбывацца міні-выставы прэзентацыі кніжак, перформанс, нейкім міні-канцэра. Адмыслоўцы сцвярджаюць, што выдаецкая дзейнасць будзе існаваць яшчэ доўга. Вядома, любую інфармацыю ці кнігу можна знайсці ды прачытаць у інтэрнэце. Але большасць людзей чакае, што карысную і найлепшую інфармацыю нехта адбярэ, перадасць яму прыгожа запакаваным выглядзе. Так што тыя, хто будзе мяняцца разам з патрэбамі рынку, не згубяць свайго прыбытку.